і дарогу ад магілы да хаты. І лічылася, што упыр павінен пазбіраць ды пералічыць мак. А паколькі... Круто, ну ты, конечно, жесткий, Джон, ночью по кладбищам ходить. Я бы фиг когда в жизни пошел. Но мне интересно, что ты только на белорусской мове снимаешь? Было бы на русском языке, было бы намного больше подписчиков. Деньги, слава, все дела. З днём роднай мовы, шаноўныя. Летась я віншаваў падпісантаў невялікім відосікам, а зараз прыйшоў час грунтоўна патлумачыць, чаму мой влог менавіта беларускамоўны. Для тых, хто тут упершыню, мяне завуць Зміцер, я здымаю відэа пра беларускую міфалогію. Каму цікава, падпісвайцеся, і мы пачынаем. Страны а драматызму змоцнымі. Міф тлумачыць нашы каштоўнасці. Усведамляем мы гэта ці не. Ну сапраўды, разбіраючы беларускую міфалогію, гаворка ідзе, калі не заўсёды пра старажытныя часы, то пра даўнія дакладна, у якія у нас тут ніхто па-расейску не размаўляў. То ўжо было нешта не тое, як гісторыю Беларусі па-расейску выкладаць. А калі па сцэнарыі, напрыклад, трэба прачытаць замову, то што мне перакладаць? Замову? Ну, замову, у якой важны менавіта тыя самыя словы. Гэта не тое, што тупа. Складана нешта тупейшае прыдумаць. А народную песню якую? Ну, па-першае, зноў тупа, а па-другое, проста немагчыма перакласці так, каб захаваць там і сэнс, і рытм, і тэмп, і ўсё іншае. Я люблю беларускую мову, і мне самому ў жыцці яе не хапае. Не хапае размоў, не хапае надпісаў у горадзе, не хапае там фільмаў, музыкі, кніг. І можна доўга казаць, што вось дрэнна, што тое, што гэтае, і яшчэ сёе таксама дрэнна. І я цалкам згодны, разумею логіку, адчуваю тое ж самае, але здрэнна, каб не папсавацца розумам, ёсць два выйсця. Ці то забіць, ці то нешта зрабіць. Я вось завёў YouTube-канал, ну і гэта ўсё, каб было куды рэпосты рабіць. А ну і апытанкі там таксама. А забіць заўсёды можна. Можа, гэта апошняе відэа на канале, хто ведае. Час ачмурэнных гісторый. Спачатку пра тое, адкуль мая любоў да беларускай мовы ўзялася. Бо сям'я цалкам расійскамоўная, па-беларуску са мной ні бабулі, ні дзядулі ў дзяцінстве не размаўлялі. Добра, што хоць калыханку па тэлебачанні глядзеў. Сам гарадскі. Да сваякоў у вёску ездзілі, вельмі рэдка. Літаральна пару разоў за ўвесь час. Ці правільней сказаць, лічбаральна. У школе вучылі, гэта было, і вучылі добра. Зняў бы перад сваімі настаўнікамі капялюш, але не маю. Хаця вельмі хачу такі сур'ёзны, такі вялікі, саламяны, такі, у якім бы ясю не сорамна было б пайсці касіць канюшыну. Во, дарэчы, зараз пакажу. Набыў павука ў дукарскім маёнтку. Не стаў чакаць лета, сена, салому самому плесці. А ось то там набыў, калі здымаў серыю пра каляды. Давалася мне беларуская лёгка, то пачалося ўсё з простага, з дзіцяча-шкалярскага, што ў мяне добра атрымліваецца, то добрае, а што не атрымліваецца, то халера нейкая. Запомніўся адзін выпадак з урока. Мы прачыталі нейкі тэкст пра тое, што родную мову трэба паважаць, шанаваць і захоўваць. Потым адказваем на пытанне, настаўніца такая, дык што, дзеці, там трэба рабіць-то нам? Мы такі ўсе руку цягнем, родную мову трэба шанаваць, паважаць і захоўваць. Яна зноў пытае, дык рабіць што?
Такі, ну як, што? Ну, паважаць, шанаваць і захоўваць. Яна зноў пытае, дык канкрэтна, што рабіць-то? Тут мы троху задумаліся. Але потым пачаліся і адказы, што па-беларуску трэба размаўляць не толькі на уроках беларускай мовы, што трэба чытаць кнігі па-беларуску, што музыку слухаць беларускую, кіно глядзець па-беларуску. Перадаю дзякуй усім перакладчыкам на родную мову. Дзякуй і добра, што вы ёсць. Ну і самім, канешне, трэба нешта рабіць па-беларуску. Гісторыя другая. Чаму я з часам не забыўся на беларускую, як шмат хто забыўся пасля школы. Пасля 11 класа я паехаў працаваць у дзіцячы лагер у Менскай вобласці. Ну там, карацей, падай, прынясі, патрымай, прасачы, нічога складанага. Вось, і там я пасябраваў з хлопцам, размаўлялі мы звычайна па-руску, але паведамленне сябар пісаў заўсёды па-беларуску. Я спачатку здзівіўся, бо у Віцебску у нас такога не сустракаў. Але адказваў яму таксама заўсёды па-беларуску. Ну, а што я, не беларус, ці неадукаваны, ці што. Наўрад ці мы б перасталі сябраваць, каб я адказваў яму не па-беларуску. Дагэтуль сябруем, і ўсё ж сяброўства будуецца не на мове. А з часам такіх сяброў стала некалькі, ну і музыка, кнігі. Таму, калі вырашыў завесці YouTube-канал, то праблемаў з валоданнем беларускай мовы не было. Складана спачатку было здымаць, ды і зараз складана. Але тут справа хутчэй у камеры, ну, троху няёмка з ёй. Вось. А не ў мове, бо, ну, руская б не надта дапамагла б. Было б тое ж самае, толькі замест русізмаў беларусізмы, гэканне-чэканне, ды словы тыпу іхні, ягоны і вось такое. І трэцяе, нарэшце больш сучаснае. Я раюся з чатам GPT наконт сцэнара, але ён піша, ну, занадта натхнёна. Беларуская мова – гэта ключ да нашай гісторыі і культуры. У ёй захоўваюцца традыцыі, якія фармавалі наш народ. Калі я пачаў вывучаць беларускую міфалогію, я заўважыў, што без мовы гэта рабіць немагчыма. Мова раскрывае сэнсы, глыбіню вобразаў, якія цяжка перадаць іншай мовай. Беларускія легенды, казкі, паданні – гэта не проста гісторыі, гэта адлюстраванне мыслення і душы народа. Усё так, але не мой стыль, давайце лепей буду працягваць сваімі словамі. Ад розных беларускамоўных твораў я атрымаў шмат прыемных эмоцый. Таму захацелася, так бы мовіць, вярнуць пазыку. Напэўна, нескладана здагадацца, што мая любімая кніга гэта... Хаця не, трэба весці сябе па-влогерску. Паспрабуйце адгадаць у каментарах, якая моя любімая кніга. Каб меў $100 мільёнаў, то замовіў бы экранізацыю на HBO. А пакуль можна скінуцца, каб я грошы за камеру аддаў. Данатаў не бачыў з лета. Акрамя таго святога чалавека, які падпіску аформіў на Buy-me-coffee. Вяртаемся да беларушчыны. Мая творчасць яшчэ і агульнадаступны адказ на пытанне «Хто ты гэткі?». Я Зміцер, і аўтар прынцыпова беларускамоўнага праекта «Міфавлогія роднага краю». Я ўжо пачаў збірацца, ды ўспомняў пра адзін момант, пра які хачу распавесці. Калі ў вас падобныя думкі пра беларускую мову, вы любіце, хочаце, каб было бачна, што яна ёсць, што яна жывая, але, ну, не ўсім жа YouTube-каналы заводзіць. Вось. Я вельмі здаўна ўжо, дарэчы, можа, гадоў якіх
5, а то і болей на ўсіх розных гэтых платформах, як іх завуць, маркетплейсах. Пішу водгукі на тавары выключна па-беларуску. Там рэакцыя розная бывае. Бывае аж такая мілата, я не ведаю. Там пішуць: ой, добра бачыць родную мову, а гаспадар змаладзечна. Вось. А бывае наадварот, там нейкія паскуды такі. А вот, если бы хотели там, калі пакінеш дрэнны водгук на нейкое лайно, там, а вот, если вам надо было решить проблему, то надо было написать по-русски. Быццам бы там непонятно. Незразумела, што значыць спартовы, незразумела, што значыць глядзець. Ну, карацей, такія адмазкі. Вось. Карацей, калі спадабалася ідэя, то запрашаю далучыцца. У гэтай серыі, у адрозненне ад іншых, я не буду рабіць сутнасці, вынікаў усяго вышэйсказанага. Лічу, што кожны зможа знайсці у маіх гісторыях, у маіх разважаннях нешта сваё. Дзякуй, што даглядзелі гэта відэа амаль да канца, бо будзе яшчэ верш. Падзяліцеся, калі ласка, ім з тымі, каму яно можа быць цікавым. Таксама з інтарэсам пачытаю ў каментарах пра ваш шлях ці стаўленне да беларускамоўнасці. Усё, бывайце. А не, верш. З легендаў і казак былых пакаленняў, з калосся цяжкога жытоў пшаніц, з узор'яў і сонечных цёплых праменняў, з грымучага ззяння бурлівых крыніц, з птушынага шчэбету, шуму дубровы, і з гора, і з радасці, і з усяго таго, што лягло назаўсёды ў аснову, святыні народа, бяссмерця яго, ты выткана дзіўная родная мова.